Добрый день, поважанное спадарство. С вами Радио Свобода. Я Юрий Дракохруст и мой коллега, политолог Денис Мельянцов. Денис, привитание. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта рашэнне Еўрапарламенту і шырэй, напэўна, увогуле пазіцыя Еўропы, Еўразвязу адносна Беларусі. Але пачаць я ўсё ж таки хацеў бы з бягучай навіны, хаця якая таксама звязана з гэтай нашай больш шырокай тэмай. Гэта менавіта учорашняя заява Александра Лукашэнкі, які сказаў, што вось у нас сітуацыя такая, што палову арміі мы павінны трымаць пад ружжом, і мы закрываем мяжу з Польшай і Літвой і ўзмацняем з Украінай. Вот это закрытие мяжи с Польшей и Литвой, что оно означает? Многие в таком, так бы мовить, в сумневе, что это такое. Справа тем, что с боку Литвы, Польши поступают сигналы, что нібито якби мяжа не закрытая, то есть какие-то новые меры там не принимаются. С іншого боку, она и так закрытая с того боку. Ни Польша, ни Литва никого не пускают с белорусского боку. Так что вот что могут означать словы «мы закроем мяжу», особливо, когда говорится в контексте войска. То есть мы там поставим наши, так сказать, дивизии, мы все-таки закроем мяжу и не будем никого не пускать оттуда. Денис, вот вы разумеете, про что идется? Ну, маё прачытанне гэта выказванне, яно ў тым, што проста гаворка ідзе пра тое, каб перакінуць туды вайсковыя нейкія падраздзяленні і там іх пэўны час трымаць, то бок закрыццё мяжы ў такім у вайсковым сэнсе, а не ў сэнсе грамадскім. То бок прыкрыццё вайсковае мяжы з Польшай і Літвой, в прынцыпе, гэта ўсё укладаецца ў той кантэкст адносінаў і той кантэкст вось гэтай карцінкі, якую беларускія ўлады спрабуюць намаляваць з заходняй пагрозай, калі трэба трымаць палову войска на заходніх межах. Таму тут, хутчэй за ўсё, вядзецца справа не пра тое, што грамадзян гражданскіх, што называецца, не будуць прапускаць праз мяжу, тым больш, што сапраўды яна не адкрытая з-за пандэміі, з-за пандэмічных рэчаў. Вось. А вось такім ваенна-стратэгічным рэчышчы гэта разглядаць трэба, і нават хутчэй не ў вайскова-стратэгічным, а ў такім вось сканструяванай, скажем так, пагрозы. Денис, ну а вот пэўны час таму Александр Лукашенко перакінуў дэсантнікаў у гарадзенскую вобласць, а потым было сказана, што нібыта вайсковая неабходнасць адпала, няма грошай, столькі іх трымаць, і іх адклікалі адтуль. Так вот, гэтыя словы азначаюць, што іх ізноў туды ўвядуць, і вот як бы вот так вот это весь час будзе адбывацца. З трэцяга боку, дарэчы, вот тое, што Путін казаў падчас сустрэчы з Лукашэнкам, што зараз ледзь не штомесяц будуць беларуска-расійскія вучэнні. Так вот, умоўна кажучы, вот вы чакаеце, што ў бліжэйшы час як бы беларускія войскі, а магчыма і расійскія, будуць введзены, скажем, гарадзенскую вобласць, берасцейскую. Ну, в берасцейскай вобласці вот зараз адбываюцца вучэнні. А в гарадзенскую что, будут в ближайший час войски введены ізноў? Ну, тут, па-першае, мы не так шмат падрабязнасцяў ведаем, каб неяк так меркаваць вельмі дэтальна пра тое, як гэта будзе адбывацца ў рэчаіснасці, але хутчэй за ўсё гаворка вядзецца пра тое, што пэўныя часткі з гэтых брыгадаў будуць перакінутыя да мяжы, таму што перакідвалася цэлая брыгада 103 з Віцебска на заходнюю мяжу, а для ўзмацнення, проста для ўзмацнення мяжы, для таго, каб закрыць мяжу, патрабуецца трошку менш, напэўна, за брыгаду ўсё ж такі. Таму гаворка ідзе не пра тое, што яны будуць туды-сюды цалкам кідаць гэтыя брыгады, але проста часткова вайскоўцы перабазіруюцца бліжэй да мяжы і будуць на ўзмацненне для памежнага камітэта.
Вось, хутчэй я б неяк так меркаваў, хаця зноў-такі дэталяў мы не ведаем, можа быць, даведаемся ў бліжэйшы час, можа быць, не. Што датычыць вайсковых вучэнняў, то не ведаю, наколькі атрымаецца іх праводзіць кожны месяц, таму што сапраўды з аднаго боку гэта такая вельмі нетанная рэч і ў лагістычным сэнсе, і ў арганізацыйным. І з іншага боку, што і такой патрэбы трэніравацца кожны месяц таксама, ў прынцыпе, няма, сыходзячы з планаў нават апошніх года паўтары, калі сітуацыя такая была досыць накаленая ў рэгіёне, тым не менш такой патрэбы так гэта часта рабіць не было. І зараз, канешне, патрэба трошку іншая, яна не вайсковая, яна, як я ўжо кажу, хутчэй такая палітычная. І пытанне зноў-такі, якога кшталту гэта будуць вучэнні, таму што гэта не абавязкова могуць быць вучэнні з выкарыстаннем нейкай вялікай колькасці салдат і афіцэраў, гэта можа быць штабныя вучэнні на ўзроўні штабоў, калі там адкамандыруецца проста некалькі афіцэраў, якія ўдзельнічаюць там у нейкай такой вайсковай гульні. Добра, Дзяніс, тады гэтую тэму мы як бы пакідаем, хаця она звязана з нашай асноўнай тэмай. Резолюция Европарламенту. Я нагадаю, основные як бы тезы, пункты – это непризнание Александра Лукашенко президентом после завершения бягучих полномоцтваў, признание Координацыйнай рады, як сказано, часовым прадстаўніком народу, які патрабуе дэмакратычных пераменаў у Беларусі. Таксама заморозка трансфераў еўразвязу, любых трансфераў радавым структурам Беларусі і спынение пазыкаў ад Еўрапейскага інвестыцыйнага банку і Еўрапейскага банку рэканструкцыі і развіцця. Мы з вами, дарэчы, абмяркоўвалі падобную рэзалюцыю Европарламенту у студзені 2011 году, пасля выбораў 2010 году. Так вот, в якой ступені жорсткасць цяперашняй рэзалюцыі беспрэцэдэнтна. Здаецца, і раней, скажем, выборы в Беларусі не прызнаваліся дэмакратычнымі, Лукашенко не прызнаваўся легітымным кіраўніком. А вот і што новага дае гэтая рэзалюцыя? Па-першае, тут вельмі важна сказаць, што тое, што вы пералічылі, гэта не значыць, што яно будзе здзейснена, паколькі Еўрапейскі парламент ён не мае паўнамоцтваў прымаць знешнепалітычныя рашэнні, ён можа заклікаць в органы Еўрапейскага Саюза прыняць пэўныя захады, вось якраз ён заклікае. То бок тое, што пералічана было, гэта ўсё заклік, а не рашэнне Еўрапейскага Саюза прыняць вось такія меры. Рашэнне будзе прымаць орган под названием Рада Еўрапейскага Саюза, дзе збіраюцца профільныя міністры ад кожнай канкрэтнай краіны, яны маюць права вета, яны мусяць аднагалосна зацвердзіць нейкі варыянт. То бок не той варыянт, які прапанаваў парламент, але яны могуць зацвердзіць свой нейкі варыянт. Калі праводзіць аналогію з 2011 годам, то там якраз назіралася такая карціна, што спачатку еўрапарламенцкія групы палітычныя прымалі вельмі такія жорсткія, у іх называецца гэта motions на ангельскай мове, гэта такія прапановы да рэзалюцыі. Потым рэзалюцыя, яна была трошку такая ўжо змягчаная ў параўнанні з гэтымі motions. І потым, калі Рада Еўрапейскага Саюза ўжо прымала канчатковае рашэнне і па санкцыях, і па адносінах з Беларусю ў цэлым, то гэта рашэнне ўжо, которое мае сілу закона, яно было яшчэ больш мякчэйшае, чым тое, што прапанаваў Еўрапарламент, яно было такое сходзячы з рэальнай палітыкі, можна сказаць. Хаця там таксама былі санкцыі былі досыць такія пашыраныя. Зараз не памятаю, колькі там дакладна адразу было чалавек у гэтым спісе. Больш, здаецца, там некалькі сотень было напрыканцы. 158, здаецца. І прычым на пэўным этапе там ужо, так бы мовіць, як яны называлі, это кашалькі Лукашэнкі. То есть там траплялі і Чыж, і іншыя бізнесоўцы, Певтеев, якія як бы да рэпрэсіяў не мелі дачынення, але ім, так сказаць. Так.
Там былі і журналісты таксама дзяржаўных медыа, вось чаго зараз не назіраецца. То бок вось гэта такі неабходнае ўводнае слово, што еўрапейскі парламент ён не мае права прымаць знешнепалітычныя рашэнні, таму гэта можна назваць такая дэкларацыя, але Рада Еўрапейскага Саюза она мусіць прымаць да ўвагі тое, што кажа Ну, и я бы парламент. сказал так, Денис, думаю, что вы со мной погодитесь, это як бы некий, контекст, скажем так, громадская думка институционализованная Еврозвязу. Вот там великая довольно перевага была, вот за эту резолюцию голосовало там, сдается, каля 500, больше за 500, а 100 только было супраць. Так что Еврокомиссия, умовно кажучи, ці Рада Еврозвязу, напевно, не может сказать, что это просто их меркаванне, а мы тут сур'ёзныя люди. Адмахнуцца, канешне, яны не могуць цалкам ад гэтай рэзалюцыі, таму што навошта тады еўрапейскі парламент, калі адмахвацца ад яго рэзалюцыі. Ён прымае, канешне, абавязковае рашэнне, але ў іншых сферах, там у сельскай гаспадарцы, напрыклад, і іншых сферах. Але вось што да знешняй палітыкі, то ён мае такое больш дарадчае значэнне, але ўсё роўна так ці інакш вось гэты кантэкст, як вы сказалі, ён мусіць улічвацца пры прыняцці рашэнняў Рады Еўрапейскага Саюза і потым камісіяй, калі яна будзе выконваць гэтыя рашэнні. Вось, калі параўноўваць з 2011 годам, то тут ёсць і нешта такое падобнае, і розніцы, канешне, ёсць. І ў цэлым, калі глядзець на змест дакумента, то на першы погляд ён падаецца такім больш жорсткім, і сапраўды там упершыню Лукашенко не прызнаецца прэзідэнтам. То бок такого ў тэксце 2011 года няма. Там у 2011 годзе было сказано про тое, што выбары недэмакратычныя, шмат парушэнняў, гэтак далей. А зараз гаворыцца менавіта пра асобу прэзідэнта, што калі скончыцца яго паўнамоцтвы дзеючыя, то ён не будзе вызнавацца Еўрапейскім Саюзам за прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Што гэта будзе азначаць? Гэта, конечно, іншае пытанне, таму што вось Жозеп Барэль, які кіруе знешняй палітыкай Еўрасаюза, ён не так давно сказаў, што мы, конечно, там не вызнаем выборы Лукашенко легітымным прэзідэнтам, і сітуацыя такая, як у Венесуэле, але ўсё роўна дэ-факта ён усім кіруе і адказвае, адпаведна, мы будзем з ім мець стасункі. Таму, што будзе канкрэтна азначаць непрызнанне дэ-юрэ, сказаць пакуль што цяжка, і сітуацыя развіваецца, і гэта могуць быць, скажем, розныя варыянты пасля. Денис, а все-таки вот и калі казаць про аналогію вот эту з Венесуэлай, дарэчы, сам Лукашенко учора як бы эту аналогію правёў і сказаў, што Ціхановская у нас робіцца як бы гуайдзіхай, як ён сказаў, ад імя Гуайдо, палітыка Венесуэлі, якога значная частка свету прызнае за прэзідэнта Венесуэлы. Вот якая сітуацыя в Венесуэлі? Там, скажем, паслы адкліканы, паслы не маюць камунікацыі з Мадуром, яны маюць камунікацыю з Гуайдо, ці вот якая там сітуацыя, вы не в курсе? Там я зараз апошні час не сачыў за гэтай сітуацыяй, але там якраз такі ішла гаворка пра тое, каб зрабіць так званае гэта не двоеўласце, нават не двоеўладдзе, а каб вызнаць за дзеючага прэзідэнта дэ-юрэ і дэ-факта Гуайдо, чаго вось у беларускай сітуацыі няма. Таму што з аднаго боку Рада не прызнала, Рада ЕС і зараз Еўрапарламент не прызнаюць вынікаў выбараў, але ў той жа час яны не называюць Ціхановскую выбраным прэзідэнтам, як это было ў справе з Венесуэлай. Только Літва вот так сказала. Так, ёсць патрабаванне новых выбараў, але Ціхановская як прэзідэнт, як вось тая фігура, з якой будуць размаўляць сталіцы еўрапейскія і заходнія, такога няма. То бок таму сітуацыя не падобная абсалютна на венесуэльскую, хаця элементы падабенства, конечно, ёсць. Але стаўкі, і калі ўзгадаем усё тэкст гэтай дэкларацыі, то там Ціхановская названа проста як кіраўнік каардынацыйнага камітэта, чалавек, там такая фраза ёсць, амаль што цытую, што шмат людзей у Беларусі лічаць, што Ціхановская перамагла.
Вось так там напісана. І гэта, канешне, такая вельмі моцнае адрозненне ад таго, якім чынам успрымаецца венесуэльскі кейс. Денис, Да. вот, да-да. Я Что-то хацеў хотел, да. я Ага. хацеў тут дадаць пра вось гэты падабенствы рознасці. Што да рознасці 2011 года і 2020, то зараз от, акрамя вось невызнання прэзідэнтам Лукашэнкі, там, в прынцыпе, такія захады патрабавання, яны досыць мяккія, калі зыходзіць увогуле з таго, што адбылося ў Беларусі, наколькі глыбокі палітычны крызіс у параўнанні з 2010 годам у нас ёсць зараз. Напрыклад, гэта што датычыць санкцыяў, яны досыць такія мяккія, нават тыя, которые абмяркоўваюцца. Гэта не 150 чалавек, это пакуль што адзінкі. Не ідзе гаворка, напрыклад, пра тое, каб выгнаць Беларусь усходняе партнёрства, хаця вядзецца таксама пра тое, што трэба замарозіць там розныя праграмы ўзаемадзеяння, але вось такіх фармулёвак, што там трэба ўсе каналы камунікацыі з Беларусі замарозіць, ну, такога няма. І ёсць таксама адсылка да Расіі, што вельмі важна, ось чаму Еўрапейскі Саюз спрабуе так досыць асцярожна падыходзіць зараз да беларускага пытання, таму што за Беларусю бачна вось гэта цень Масквы, і ёсць у еўрапейцаў вельмі вялікае апасенне, што Расія нейкім чынам можа паўплываць на Беларусь там вайсковымі метадамі, іншымі метадамі, знізіць ўзровень суверэнітэта Беларусі, таму вось фармулёўкі такія досыць абачлівыя што да канкрэтных дзеянняў. Канешне, там моцныя фармулёўкі што да таго, што адбылося ў Беларусі, але па канкрэтных кроках, ну, яны больш мяккія, чым гэта можна было чакаць і чым яны былі ў 2011 годзе. Денис, а вот якраз в 2011 годзе тут варта сказаць, што вы тады у студзені, калі як бы сітуацыя толькі вот як бы развівалася, вы ўжо даволі, ну, скажем, крытычна, скептычна ставіліся да гэтых санкцыяў. Вы тады, здаецца, сказалі, ну, можа быць, яны калі-небудзь прывядуць да вызвалення палітвязняў, ну, як бы і не больш за тое. А вот зараз мы все ведаем, чым тады вот гэтыя санкцыі скончыліся, якія яны далі вынік. Вот цяпер як бы вы ацанілі, ну, тыя прапановы, так, вы сказалі, што это прапановы, это сапраўды прапановы. З іншага боку, скажем, здаецца, ўжо і сама Рада Еўразвязу таксама там прымала заявы наконт непрызнання Лукашэнкі. Вот, так што это не просто вот некія, скажем так, пажаданні Еўрапарламенту. Ну вот, умоўна кажучы, калі вот тое, што Еўрапарламент прапаноўвае, будзе прынята, вот раптам Рада Еўразвязу это прыме, то вот як вы будете ацэньваць вот такія як бы меры і з маральнага пункту гледжання, і з палітычнага пункту гледжання, да якога эфекту они могуць прывесці? Ну, з маральнага боку зразумела, што Еўрапейскі Саюз мусіць неяк сваю пазіцыю абазначыць да таго, што адбываецца ў Беларусі. Ён абазначае, ён там у такіх жорсткіх тэрмінах крытыкуе беларускі ўрад і той гвалт, які чыніўся, і зняволенне людзей, выцісканне іх з краіны і гэтак далей. Што датычыць палітычнага боку, то, ну, я не бачу ніякіх, скажем так, рычагоў зараз у Еўрапейскага Саюза, каб паўплываць на сітуацыю ў краіне. Іх не было ў 2011 годзе, і іх яшчэ менш зараз, улічваючы той уплыў, які зараз Расія аказвае на беларускую палітыку і на вайсковы бок, і якую яна будзе роль адыгрываць эканамічна, асабліва калі Беларусь спаўзе ў больш такі сур'ёзны эканамічны крызіс. Таму, калі б Расіі не было і Беларусь была ў такім вакууме, то, канешне, санкцыі маглі б ось такія, якія яны прымаюцца. Яны б маглі некае карэктуючае дзеянне казаць, а зараз хутчэй афіцыйны Мінск будзе станавіцца ў позу
маўляў, што калі вы так да нас, то мы тут назло тых самых палітвязняў не будзем адпускаць яшчэ вельмі доўга, што ў прынцыпе і пасля 11-го года таксама адбылося. Толькі зараз гэта будзе адбывацца ў больш такім выпуклым, скажем, выглядзе, таму што ёсць наўпроставае абвінавачванне захада ў падрыхтоўцы дзяржаўнага пераварота і гібриднай вайне, ёсць вельмі дакладная пераарыентацыя на Расію і ёсць вельмі такі дакладны бэкап з расійскага боку. То бок нам, атрымліваецца, ніхто зараз не ўказ, у нас ёсць партнёр, і мы з гэтым партнёрам можам перажыць тут ядзерную вайну нават. Вот нейкі такі, мне падаецца, падыход будзе ў адказ на санкцыі. Падыход беларускага боку. Так, менавіта. І там варта, дарэчы, сказаць, што мы гаворым фактычна толькі пра ці адну рэзалюцыю, ці частку рэзалюцыі Еўрапарламенту, а там была вялікая частка прысвечаная стасункам з Расіяй, кейсу Навальнага і ўсім наступствам. І в этом сэнсе як бы што называецца, пэўныя меры, санкцыі, яны тычацца і Беларусі, і Расіі. И вот в контексте вот этой частки, скажем так, российской гэтай резолюции, вот наколькі эффективными выглядаюць меры, якія тычацца асобна Беларусі? Мне падаецца, што тут зноў-такі кантэкст, у якіх прымаюцца гэтыя санкцыі супраць беларускіх урадоўцаў, ён падмацоўвае гэтую маю ідэю ў тым, што Мінск будзе наадварот закручваць гайкі і станавіцца ў позу, а не ісці на нейкія саступкі захаду, таму што калі мы ўзгадаем 11-й год, 12-й год, гэта час, калі адносіны Расіі з захадам не былі настолькі напружаныя. Зараз фактычна ідзе халодная вайна, зараз ідзе супрацьстаянне захаду і Расіі, і тут якраз такі дэманстрацыя таго, што накат гэты ідзе не толькі на Беларусь, а ідзе таксама і на Расію, ён упэўнівае беларускае кіраўніцтва і дае дадатковую глебу для того, каб пазіцыянавацца візаві Маскве, што глядзіце, мы ваш апошні саюзнік, на вас накатваюць, ціснуць на нас, гэта таксама ціск на вас, пра што Лукашенко казаў у сваіх выступах, і адпаведна мы павінны неяк разам стаяць супраць гэтага захада. Гэта падмацоўвае Беларусь у гэтым супрацьстаянні, і гэта таксама дае Лукашенку пэўныя козыры, калі ён будзе перамаўляцца з Расіяй, таму што ён сапраўды зараз на баку Расіі у гэтай новай халоднай вайне. Гэта выглядае у такім, скажем, бачанні супольным расійска-беларускім, сітуацыя выглядае менавіта так геапалітычна. Дзяніс, вот мы тады, і зноў жа я вяртаюся да той гутаркі в 11-м годзе, размаўлялі пра магчымасць зусім ужо жорсткіх эканамічных санкцыяў. Кшталту тых, якія былі ўведзеныя адносна Расіі, можна прыгадаць санкцыі Злучаных Штатаў 2007 году, якія былі ўведзеныя супраць Белнафтахіму. Калі казаць гістарычна, то можна прыгадаць пра санкцыі Рейгана ў 81 годзе пасля ваеннага становішча. Зараз пра гэта амаль не гаворыцца. Вот я пералічыў две опцыі менавіта ўжо квазіэканамічных санкцыяў, якія прыгадваюцца в этой резолюцыі. Это спыненне тэхнічнай дапамогі і спыненне крэдытаў інвестыцыйнага банку і банка рэканструкцыі і развіцця. А вот ці магчыма, так сказаць, паглядзяць, вот мы ввели такие санкции, они не дзейнічаюць, Беларусь поводит себе так, як вы описали, и, магчыма, будут уже, что называется, зрывать все заглушки. То есть, умовно кажучи, мы вас отключим от SWIFT, мы накладем эмбарго на нафтопродукты, мы накладем эмбарго на калійныя угнаенні, да, это гроши, тем не меньше, мы мы погуляем с Россией вот в эту гульню, у России ці хопіць у ее грошей, каб компенсовать все этие страты, якія я перелічыў. Ці решится на это еўразвяз, ці включится Россия в эту гульню,
Дарэчы, пэўным сэнсе яна як бы абяцала, вот і Еўразійскі банк развіцця уже сказаў, што калі Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця забярэ какие-то ресурсы ў Беларусі, мы іх кампенсуем. Але ну это вялікія грошы, калі казаць вот весь спектр як бы супрацоўніцтва, прынамсі там SWIFT, нафтапрадукты, скажем, паташ, калійнае ўгнаенне. Но это был бы катастрофічны, сокрушальны удар. Вот, ці магчыма это і ці кампенсавала б Расія гэта страты? Ну, па-першае, Беларусь не ўяўляе такой вялікай пагрозы для захаду, каб уводзіць такія санкцыі. Каб уводзіць сапраўды санкцыі на ўзроўні эмбарга, там адключэнне ад SWIFT, перакрыццё межаў, там разрыў дыпламатычных стасункаў, гэта сапраўды мусіць быць вельмі істотная падстава. Там краіна, напрыклад, мусіць там фінансаваць тэрарыстаў або нейкія прадпрымаць вайсковыя захады супраць там сваіх суседзяў і так далей. То бок просто так такія санкцыі толькі з-за таго, што палічылі, што ось выбары не адпавядаюць дэмакратычным стандартам і паліцыя ўжывае больш гвалту, чым гэта звычайна, ну такога не бывае. Нават калі ўсё ж такі, допустим, такую сітуацыю, што захад уводзіць паўнавартасныя там усеабдымныя санкцыі, як там супраць Ірака калісьці, то зноў-такі ў умовах, калі Беларусь не з'яўляецца ізаляванай краінай, а з'яўляецца саюзнікам Расіі, прычым такім важным, нават з псіхалагічна гледзячы саюзнікам Расіі, то тут уключаецца фактор вось гэтай узаемадапамогі, калі Расія будзе разглядаць гэта ў тым ліку як напад на сябе, напад на свайго ўласнага сатэліта, з аднаго боку такім псіхалагічным рэчышчы, а ў другім сэнсе гэта будзе азначаць, што Расія такім чынам можа увогуле падначаліць сабе Беларусь, кампенсаваўшы ўсе страты для Беларусі, але у абмен на там поўную інтэграцыю палітычную, эканамічную Беларусі ў Расійскую Федэрацыю, чаго Расія ў прынцыпе хацела, але не мела дастаткова рычагоў уплыву, а зараз такія рычагі захад гэтай Расіі ўласнаручна і прадаставіць. Таму што гэта мне падаецца абсалютна такой лагічнай схемай дзеянняў, і гэта фактычна будзе дапамогай Расіі, якім чынам здзейсніць тое, што яна хацела здзейсніць, але ў яе не атрымалася. Денис, ну і такое вот пытанне. Вы як бы сочыце за тымі дыскусіямі, якія адбываюцца в Еўразвязе. Ну вот резолюцыя Еўропарламенту, это як бы вот некае бачанне. Мы робім тое для таго, каб атрымаць такія вынікі. Какое-то альтернативное бачанне на ўзроўні выканаўчых органаў, Еўракамісіі, Рады Еўразвязу, оно існуе, вот как-то по-іншаму дзейнічаць, неяк як бы можа інакш суадносіць сродкі і мэты. Ёсць, канешне, і альтэрнатыўныя галасы, яны ёсць і на ўзроўні экспертнай супольнасці, яны ёсць у дыпламатычных колах, яны проста не настолькі гучныя, яны не так часта агучваюцца, таму што мейнстрим гэта, канешне, гэта ўсё захапленне беларускай рэвалюцыі і нейкае такое ўзрушанне і жаданне дапамагчы пратэстуючым і пакараць беларускія ўлады. Былі таксама галасы і падчас абмеркаванняў беларускае пытанне ў еўрапейскіх структурах яшчэ да выбараў, калі, напрыклад, там прадстаўнік Іспаніі казаў пра тое, што вось мы ўсе кажам пра ўмяшальніцтва Расіі ў выбары, але ў адносінах да Беларусі мы робім прыкладна тое ж самае, гэта тое ж самае ўмяшальніцтва, і дзе тады стандарты. Вот. Ёсць гэты знакаміты кейс Кіпра, калі яны паставілі пытанне, чаму да Беларусі такія санкцыі, да Турцыі гэтых санкцыяў няма, таму гэта таксама такая пэўная альтэрнатыва, якая адносіцца да
самого вось гэтага ядра еўрапейскіх падыходаў і еўрапейскіх каштоўнасцяў. Чаму існуюць гэтыя двайныя стандарты? Калі мы кажам пра нарматыўны падыход, ён гэты нарматыўны падыход мусіць аплікавацца, дастасавацца да ўсіх краінаў, а не толькі неяк выбарачна. Таму гэтыя дыскусіі, канешне, ёсць дыскусія, хто мусіць быць у санкцыйным спісе, каго там не мусіць быць. Напрыклад, там вось таксама вядомы прыклад Нямецчына, Францыя, Італія, якія супраць таго, каб Лукашенка быў у гэтым спісе, мяркуючы, што трэба пакідаць каналы камунікацыі, каб размаўляць з уладай, якая рэальна прымае рашэнне, ўплывае на сітуацыю ў краіне. Ёсць балтыйскія краіны і Польша, якія зараз на такім фронце гэтай барацьбы за больш моцныя санкцыі і больш моцнае ўздзеянне, якія ўводзяць там у аднабаковым парадку свае ўласныя санкцыі. Таму так ці інакш рознагалосіца такая ў Еўрапейскім Саюзе ёсць, дыскусія ёсць, і вот якраз мы па паседжаннях Рады Еўрапейскага Саюза, паседжанні Рады Еўрапейскага Саюза, дзе гэта ўсё будзе зацвярджацца, мы будзем бачыць, якая пазіцыя там возымее, скажем так, галоўнае гучанне. Будуць, хутчэй за ўсё, як это заўжды адбываецца перад паседжаннямі Рады, такія злівы ў сродкі масавай інфармацыі пра тое, якія дыскусіі ў дыпламатычных колах і ў колах палітычных у кожнай канкрэтнай краіне Еўрапейскага Саюза ідуць. Таму я думаю, што таксама за гэтым цікава будзе паназіраць. Добра, дзякуй вялікі, Дзяніс. З намі быў палітолог Дзяніс Мільянцоў. Ну а за далейшым развіццём падзеяў сачыце на YouTube-канале Радыё Свабода і на нашым тэлеграм-канале. Дзякуй, усяго найлепшага, да пабачэння. Калі ласка.